Дзень добрый, панове! Ішоў гэта я ішоў і дайшоў да мястэчка Клецк, што знаходзіцца ў Мінскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Калісьці даўно, недзе так у стагоддзі 11. Мусіць, вось так, як і я, а можа, па іншай справе, завітаў сюды кіеўскі князь Яраслаў Мудры. І ведаеце, чым ён тут быў уражаны? Не горадам, які тут даўно ўжо стаяў, і не замкам драўляным, а бярозавай пораслю. Тут столькі шмат было навокал бяроз. О! Што, княжа, голова боліць? Ды не, думкі галаву распіраюць. Ага. А гэта што за гарадок, як цікава завецца? Відаць, Бярозаўка будзе. Няма ніякай назовы ў гэтага горада. Няма назовы? Ну, ведаеш, няхай ён тады называецца Клечацк. А чаму Клечацк? Чаму? Ну, таму што здаўна бярозавыя гаі, бярозаву порасль звалі Клечча. Хай гэты горад і завецца Клечацк. Вы чалавек мудры, разумны, вам відней. Няхай такі будзе. Ну, дык вось, з тых часоў вось гэты горад і пачалі называць Клечацк. Ну, а пасля пачалі зваць Клецк. Хаця старажылы і да гэтага часу называюць горад Клецак. Березовым соком. Ну что, панове, пойдем позбираем березового сачку? Ну и заодно, конечно, поглядим, что ж тут цікавага. Упершыню ў летапісах Клецк узгадваецца ў 1127 годзе. І належаў ён тады Вячаславу Яраслававічу. Ну, але вы ж, панове, разумееце, што людзі тут жылі здаўна. Кажуць, што менавіта вось тут быў адзін з цэнтраў дрыгавічоў. Ну, дрыгавічы – гэта такое усходняе племя, якое пакланялася балотным багіням дрыгвам. І самае цікавае, што наступныя некалькі стагоддзяў пра Клецк нічога не было чуваць. І сядзеў Клецк вось так, як алёнуш каля балотца, і сумаваў, што аб ім забыліся. Ці то старонку хто з летапісу вырваў, ну, ці то тут ніякіх значных падзей не адбывалася. Але ж успомнілі пра Клецк толькі ў 15 стагоддзі. І то не пра Клецк, а пра тагачаснага ўладара Клецка, пра Міхала Жыгімонта, сына экс-вялікага князя Жыгімонта Кейстутавіча. Горад Клецак Міхал Жыгімонт атрымаў у падарунак ад свайго стрыечнага брата, тагачаснага вялікага князя Казіміра Ягелончыка. Ну, другі б чалавек, атрымаўшы такі падарунак, дык узрадаваўся проста, ну, што ёсць такія вось сваякі, якія дораць такія падарункі. Аднак Міхал быў іншым чалавекам. Ён прыехаў у Клецк, зачыніўся ў замку і пачаў выношваць план забойства.
І кого б ви думали? Свайго стріечнага брата Казіміра Ягелончыка. І вось у хуткім часе Міхал Жыгімонт зразумеў, што аднаму яму гэтую агідную справу не здзейсніць, што яму патрэбныя саюзнікі. Ён пачаў доўга выбіраць і перабіраць розныя кандыдатуры. І ўсё ж, урэшце рэшт, ён спыніўся на 5 братах валожынскіх, знакамітых авантурыстах. Ён запрасіў іх вось сюды ў Клецк, заключыў з імі тут тайную змову і сказаў: «Хлопцы, калі справа выгарыць і я стану вялікім князем, то тады адкрыю 5 новых міністэрскіх пасад і аб вас не забудуся». І вось гэтыя чуткі, вядома ж, дайшлі да Казіміра Ягелончыка. Вядома, Казімір думаў аб тым, як гэта яму застацца ў жывых. Таму што, як бы, я думаю, Казімір кажа, што я яшчэ і малады, паміраць не збіраюся, і што ж гэта мне зрабіць вось з такім сваяком? Ці то яго павесіць, ці то яго ў астрог пасадзіць. І вось, калі Казімір Ягелончык аб гэтым думаў, то Міхал узяў і уцёк у Малдову, а там пачаў думаць, як жа гэта мне ўсё ж забіць свайго стріечнага брата і самому стаць, такім самым хорошым, самым добрым і самым справядлівым вялікім князем. На кароткі час жыхарам Вялікага княства Літоўска падалося, што Міхалу Жыгімонту ўсё ж такі удасца здзейсніць яго каварны план, таму што ён пры дапамозе татараў захапіў севершчыну Вялікага княства Літоўска і Кіеў. Але доўга ўтрымліваць ён гэтага не мог, і яму зноў давялося уцякаць. На гэты раз ужо ў Маскву, дзе ён і памёр. Не, панове, не ад пакутаў сумлення. Проста яму хтосьці, дзесьці у ежу падсыпаў атруту. Як кажуць, за што бароліся, на то і... А Клецк пасля яго смерці перайшоў да вялікага князя Казіміра Ягелончыка. Клецак, які шмат, якія беларускія гарады вельмі моцна пакутаваў ад набегаў татар. Асабліва цяжкім выдаўся 1503 год. У гэтым годзе татары не толькі спалілі горад, але яшчэ і забралі шмат мірных жыхароў у палон. Недзе 3 гады спатрэбілася Клецку, каб хоць неяк аднавіць сваё жыццё. І як толькі жыццё пачало наладжвацца, то татары зноў пачалі строіць свае нахабныя планы. І вось калі аб гэтым даведаўся вялікі і мудры князь Александр, то ён сказаў: «Да што гэта такое, што гэта робіцца, ёлкі-маталкі, а? І тыдня не прайшло, і праз 3 гады зноў жа сюды лезуць, га? Не, вось гэтага ім дараваць ужо нельга. Ведаеце што, хлопцы? Давайте мы іх так правучым, так ім шыю намылім, каб яны на ўсё жыццё сюды дарогу забыліся». І хлопцы пагадзіліся з вялікім і мудрым князем Александрам і пачалі збіраць 10-тысячнае войска. А паколькі князь Александр на той час хварэў, то ён паручыў кіраваць гэтым войскам людзям, якім давяраў: гетману Станіславу Кішцы і маршалку Міхалу Глінскаму. Калісьці, вось тут, на гэтым самым месцы, на беразе рэчкі Лань, нашы беларускія хлопцы у 1506 годзе ушчэнт разбілі 30-тысячнае татарскае войска, дзякуючы сваёй стратэгіі і тактыцы. І ў гэты час яны яшчэ вызвалілі з палону 14 000 мірных жыхароў, якіх татары хацелі здаць у палон у рабства. І вось пасля гэтай бойкі татары зразумелі, што лавіць на Беларусі ім няма чаго, а ў Еўропе яшчэ раз задумаліся над тым, што ў Беларусі ёсць свае
сапраўдныя стратэгі. У гонар аб гэтай бойцы у сталіцы Вялікага княства Літоўска Мікалай Радзівіл побач са сваім палацам пабудаваў касцёл святога Георгія, а ў Клецку патрыёты бацькаўшчыны ушанавалі памяць аб загінуўшых у Клецку вось гэтым крыжам. Праўда, адбылося гэта напрыканцы толькі 20-го стагоддзя. А вось што тычыцца самога Клецка, то тут, пасля перамогі над татарамі, пачаўся сапраўдны эканамічны ўздым. Тут літаральна праз некалькі гадоў з'явілася два замкі, высокі і дольны. А яшчэ тут з'явіліся 4 вуліцы, 187 дамоў, рамесленскія цэхі, 5 праваслаўных цэркваў, праваслаўны манастыр і Троіцкі касцёл. Ну што, за мной? С Троіцкім касцёлам звязана одна такая цікавая гісторыя. Кажуць, што грошы на пабудову гэтага касцёлу яшчэ ў 15 стагоддзі даў шляхціч Масцівіловіч. Але будаўніцтва вялося настолькі неяк так марудна і доўга, што амаль за стагоддзе не зрушылася з месца. І хто ведае, чым бы скончылася ўся гэтая гісторыя, калі б сюды вось у Клецк не завітала каралева Бонна. Добра паснедаўшы, прабачце за таўталогію, у Клецку клёцкамі, каралева Бонна, каб растрэсці лішнія калорыі, вырашыла выправіцца на праменад. О, Клецк! Царква! Рыночок! Бесами мучуся, яночка, бесами, пастушок, бесами. А гэта што у вас за хлеўчык такі? А гэта наша, галоўная каталіцкая святыня, касцёл наш, касцёл. Што? Касцёл наш, галоўная святыня Клецка. Бесами мучу. Беса мучу. Беса мучу. І вось так, дзякуючы каралеве Боне у 16 стагоддзі у Клецку паўстаў цагляны Троіцкі касцёл. Вось так ён выглядаў раней. А вось так ён выглядае зараз. У 1556 годзе у Клецку з'явіўся новы гаспадар. Гэта быў Мікалай Радзівіл Чорны.
І вось першае, што ён зрабіў, калі прыехаў у Клецк, гэта перарабіў троіцкі касцёл пад кальвінісцкі збор і запрасіў сюды знакамітага на той час кальвінісцкага прапаведніка Сымона Буднага, ці як яшчэ яго называюць, беларускага Вальтэра. І вось тут, у Клецку, Сымон Будны разам з пасадаю святара атрымаў вось гэты двор з сялянамі, свой уласны дом і прыслугу. Менавіта тут, у Клецку, вось у гэтым двары ля сцен касцёлу Сымон Будны і напісаў свой знакаміты катэхізіс. Дарэчы, першую кнігу на беларускай мове, якая была выдадзена ў нясвіжскай друкарні. На троіцкім касцёле была званіца, на якой знаходзілася 6 званоў. Кажуць, што калі ў гэтыя званы білі, то звон ад іх ішоў па ўсім наваколлі. Але, на вялікі жаль, ад тых 6 званоў застаўся толькі 1 звон. І вось што аб гісторыі гэтых званоў распавяла нам мясцовая жыхарка Алена Іосіфаўна. Паслухаем. Была польская Пасха, 8 апреля. Моя умерла мама. И звоны звонили аккурат на Пасху. И выходили следующие люди. И вот это было 45-й год. На утро устал папа и приходит в хату и говорит: дети, нема звонов. И звониться нема, и звонов. Но это были звоны людские. Люди собирали деньги и отдавали это на звоны. Этот звон у карьеры нашли. Экскаватор копал и выкопал звон. Экскаваторщик позвонил, приехали саперы и достали этот звон. Ну вы ўжо, панове, відаць, заўважылі, што калі радзівілы траплялі ў якое-небудзь мястэчка, то гэтаму мястэчку можна было толькі пазайздросціць. Не выключэнне, вядома, стаў і Клецак. Менавіта дзякуючы радзівілам у 1586 годзе Клецк стаў цэнтрам клецкай ардынацыі. Гэта значыць цэнтрам феадальных уладанняў, якія заставаліся пажыццёва, перадаваліся па мужчынскай лініі па першароднасці. Ну, вядома, перадавалася разам з прозвішчам, з лясамі, дамамі, рынкамі. І вось першым клецкім ардынатарам быў Альбрэхт Радзівіл, якога за стварэнне літоўскага трыбунала называлі літоўскім Юстинианам. Гістарычная даведка, інфармацыя да роздуму. Радзівіл Альбрэхт, дзяржаўны дзяяч Вялікага княства Літоўска, нарадзіўся ў 1558 годзе. Сын Мікалая Радзівіла Чорнага, родны брат Мікалая Крыштафа Сіроткі. Адукацыя. Лейпцыгскі і рымскі універсітэт. У 1574 годзе перайшоў з кальвінізму ў каталіцтва. Прымаў удзел у Лівонскай вайне. У 1579 годзе за ўдзел у заняцці Полацка прызначаны надворным маршалкам Вялікага княства Літоўска. Удзельнічаў у заключэнні Янзапольскага мірнага дагавору паміж Вялікім княствам Літоўскім і Маскоўскай дзяржавай у 1582 годзе. У Клецку пабудаваў мураваны касцёл, фундаваў шпіталь. У шлюбе з курлянскай герцагіняй Ганнай Кетля. Меў 3 дачок і 1 сына. Пражыў 34 гады. Мужны рыцар, таленавіты дыпламат, добры сям'янін. Па некаторых чутках ардынатар. І вось так, дзякуючы радзівілам, клецкая ардынацыя праіснавала 360 гадоў, а ў 1652 годзе Клецк атрымаў магдэбургскае права і свой уласны герб, на якім, вядома, прысутнічаў галоўны атрыбут радзівілаў – паляўнічы ражок, ну і княская карона. Хаця гаспадары Клецка і большая палова жыхароў і былі каталікамі, у Клецку цудоўна ўжываліся прадстаўнікі ўсіх канфесій. Трэба было будаваць праваслаўную царкву. Калі ласка, будуйце праваслаўную. Трэба было будаваць уніяцкі храм. Будуйце уніяцкі храм. Мячэць, калі ласка, будуйце мячэць. І таму, калі напрыканцы 17 стагоддзя у Клецку распачалося будаўніцтва кляштара і касцёла дамініканцаў, то тут ніхто нават і не здзівіўся.
вось гэтая царква была пабудаваная тут напрыканцы 19 стагоддзя. І, дарэчы, яна мае 4 назовы. Афіцыйная назова є Вознесенская царква. А вось гісторыкі называюць яе Покровскай, таму што стаіць на месцы старой Покровскай царквы. А госці Клецку называюць яе Могілкавая царква, таму што стаіць на могілках. А вось мясцовыя жыхары называюць яе Арынінская царква. Я запытаўся, а чаму Арынінская? На што яны мне адказалі? Таму што стаіць на гарыне. Калісьці на гэтым самым месцы стаяла іншая царква, і вось у той царкве быў абраз цудадзейны Маці Божай, які радзівілы прывезлі сюды з Нясвіжу. І вось што мне расказалі пра выпадак, які здарыўся з гэтай царквою і абразам. Калісьці пад час паўночнай вайны у Клецк увайшлі шведы разам з Карлам XII. І вось на начлег яны разышліся па кватэрах, а коней сваіх вырашылі паставіць у царкву. Людзі, мясцовыя жыхары, абураліся, гаварылі: ну, людцы, што ж вы робіце? Грэх вялікі, адумайцеся. На што шведы з іх толькі усміхаліся і казалі, што мы не разумеем па-беларускі, мы не панімаем. І вось назаўтра, калі яны прыйшлі забіраць сюды сваіх коней, то яны ўсе перапужаліся, таму што яны не маглі вывесці коней, ногі ў коней акамянелі. Калі гэта Карл XII убачыў, то ён хуценька ўскочыў на свайго коня, які стаяў на вуліцы, і даў уцёкі з Клецку. І, кажуць, так уцякаў, што нават забыўся у Клецку свае рукавіцы. Слуцкае паўстанне, панове, гэта адна з найцікавейшых і таямнічых старонак нашай з вамі гісторыі. І таму у наступнае сваё падарожжа я вырашыў накіравацца ў тое мястэчка, дзе сфарміраваўся полк, які удзельнічаў у слуцкім паўстанні. А яшчэ у тым мястэчку ёсць палац 18 стагоддзя. Так што, панове, калі з вас хто-небудзь здагадаўся, хуценька тэлефануйце па нумары 8 0172 90 28 71 на працягу гадзіны. І я думаю, што з усяго палка патэлефанаваўшы знойдзецца той першы, які дасць правільны адказ і атрымае ад мяне падарунак. Адна заможняя жанчына запрасіла да сябе ў госці жабрака. Ну, навошта запрасіла, навошта? Пакарміць запрасіла. Ну, і, значыцца, запрасіла яна яго ў хату і паставіла на стол. Ну, калі гэта справа адбывалася ў Клецку, ну, што она магла паставіць на стол? Вядома, паклала хлеба, ну, і такую поўную місу клёцкаў. Ну, і села насупраць, пазірае на яго. Ага, глядзіць так, як ён есць, а ён есць усё клёцкі, наварочвае так, лыжачкай цягае, а да хлеба не дакранаецца. Ну, яна яму кажа: слухай, дарагі мой жабрак, а чаго ты ўсё клёцкі ясі, а на хлеб і ўвагі не звяртаеш? А ён кажа: дык ведаеце, пані, яны ж смачнейшыя. Дык яны ж, мой даражэнькі, і даражэйшыя. О, пані, я ведаю гэта. Я гэта, пані, ведаю. Ну, дык да чаго я? Цяпер і мы ведаем, што рукавічкі Карла XII гэта не проста рукавічкі, гэта цяпер рарытэт. Дык давайте ж мы ніколі не будзем забываць свае рукавічкі, парасоны і свае карані. Да пабачэння, панове!